Дарагія браты і сёстры, шаноўныя тэлегледачы, мы, каментатар ксёндз Юрый Ясевіч і перакладчык жэставай мовы Юрый Стэльмах, вітаем вас у гэты асаблівы вечар у Вялікі чацвер, калі мы распачынаем святкаваць пасхальную таямніцу мукі, смерці і ўваскрасення Езуса Хрыста. І зараз мы з вамі маем магчымасць далучыцца да ўрачыстай святой імшы Вечары Пана, якую ў мінскім архікатэдральным касцёле імя Найсвяцейшай Панны Марыі узначаліць мітрапаліт мінска-магілёўскі арцыбіскуп Юзаф Станеўскі. Хрысціянская Пасха – гэта не аднадзённае святкаванне. У Вялікі чацвер заканчваецца літургічны перыяд Вялікага посту, і касцёл уваходзіць у перажыванне пасхальнай таямніцы Хрыста, у святы пасхальны трыдум, трохдзённы перыяд успаміну пасхальнай містэрыі, мукі, смерці і ўваскрасення Хрыста. Сёння мы ўзгадваем устанаўленне сакраменту Эўхарыстыі і святарства, якое Хрыстус здзейсніў падчас апошняй вячэры перад сваімі мукай і смерцю. Менавіта ў той святы вечар пад выглядам хлеба і віна праўдзіва і рэальна бяскроўным чынам здзейснілася крывавая ахвяра Хрыста. Немагчыма сёння не ўзгадаць адну з падзей апошняй вячэры, пра якую нам нагадвае святы Ян Евангеліст. Падчас вячэры, калі д'ябал ужо схіліў сэрца Юда Іскарыота, каб выдаць яго, Езус устаў за стала, скінуў верхнюю вопратку і, узяўшы палатно, падпярэзаўся, потым наліў вады і місу і пачаў абмываць ногі вучням і выціраць палатном, якім быў падпярэзаны. Такім чынам Хрыстус дае нам узор міласэрнасці адносна бліжніх, калі Ён схіляецца да ног сваіх вучняў і абмывае ім ногі. На пачатку гэтай цэлебрацыі звоняць званы і гучыць арган, але ў гэты ж вечар яны змаўкаюць да ўрачыстага алелюя, якое ўсе мы радасна ўсклікнем у святую пасхальную ноч, і якое мы не чулі ад пачатку Вялікага посту. Так адбываецца таму, што касцёл пачынае перажываць муку Хрыста, якая распачалася са здрады аднаго з яго апосталаў Юды Іскарыота. Напрыканцы сённяшняй святой імшы мы ўзгадаем заключэнне Езуса ў цямніцу, сімвалам чаго будзе перанясенне Найсвяцейшага сакраменту да сімвалічнай вязніцы. Працэсія скончылася, і зараз арцыбіскуп Юзаф прамовіць уступнае слова. Паважаныя біскупы і святары, сёння Хрыстус чарговы раз перадае вам, сваім вучням, хлеб і келіх і кажа: гэта чыніце на маю памяць.
І ви зноў з любоўю і пакорай прымаеце гэты дар ад Бога. Няхай ваше служэнне прыносіць багаты плён і дорыць вам радасць. Мы дзякуем вам за добро, якое вы робіце, і жадаем, каб вашыя сэрцы заўсёды былі адкрытыя, а рукі моцна трымалі Хрыста і штодня уздымалі Яго над нашымі галовамі. Вялікі вам дзякуй. Цяпер вернікі павіншавалі святароў, бо згодна з каталіцкай традыцыяй Вялікі чацвер лічыцца ў каталіцкім касцёле днём устанаўлення сакраменту святарства. У гэты дзень асаблівым чынам молімся за нашых пастараў, а таксама дзякуем ім за іх служэнні, за тое, што калісьці кожны з іх адказаў сваё так на пакліканне Пана. Заклікаю зараз і вас, паважаныя тэлегледачы, далучыць вашыя думкі і сэрцы да шчырых віншаванняў і малітвы за нашых святароў. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Милость Бога Отца, ласка нашего Пана Иисуса Христа и дар єдності у Духу Святим, нехай будуть з усіми вами. Ваша Экселленция, шановні святари, законні особи, брати і сестри, сьогодні Великий Четвер, перший день пасхального тридума, який з'являється кульмінацією подій у історії збавлення чоловічства. Кожний год ми переживаємо гэты святый час у молитовной засяродженности, у духовном напружении. Да яго мы ішлі шляхами Великого посту, крыжовага шляху, песні жальбы, рэкалекцыі, разважанні, іспытам сумлення, якія прывялі нас да сакраменту паяднання, лучнасці з Богом і сяброўства з нашими братамі і сёстрамі. З сённяшняга дня у молитовным і літургічным абрадзе мы будем суправаджаць Езуса у Яго збаўчым шляху, прыніжэння, пакуты, пагарды і смерці, аж да трыумфу Яго уваскрасення. Перад намі святы час Пасхі Христовай, пераход праз смерць да жыцця. Сёння у супольнасці святароў нашай архідыяцэзіі, у Мінскай архікатэдры і Магілёўскай катедры і ўсіх катедрах нашай радзімы падчас ранішняй імшы хрызма святары аднавілі свае святарскія абяцанні. Служэнне касцёлу, Езусу, які з'яўляецца яго галавой, святому Айцу і нашым парафіяльным супольнасцям, да якіх мы пасланы. Ведаем свайго досведу, што несці крыж абавязкаў не заўсёды лёгка. Тым больш, што Езус сказаў сваім апосталам: «Мяне пераследуюць і вас будуць пераследаваць за імя маё. Але хто вытрывае да канца, той будзе збаўлёны». Таму сёння, у Вялікі Чацвер, прашу вас, браты і сёстры, памятайце аб пастаяннай малітве за святароў. Іх Бог паклікаў і паставіў на нашым пілігрымем шляху да Бога. Памятаем аб тых святарах, якія адышлі ўжо з гэтага свету, але заставілі след веры ў нашых сэрцах праз святы хрост, шлюб, святую споведь. Памятаем пра кардынала Казіміра Свёнтыка, першага мітрапаліта Мінска-Магілёўскага, нашых бабуль і бацькоў, якія адышлі ўжо з гэтага свету, а якія захавалі веру і перадалі яе нам. Няхай будзе ім дадзена месца за сталом вячэры Пана у валадарстве Христовым. Молімся аб пакліканнях святарскіх і манаскіх, канкрэтна нашых сыноў і дачок.
Молимся за семьи, где нараджаются святарские и монашеские покликания. Молимся за нашу любу Беларусь, как мы жили в сгоде, любови. Бога перепросим за наши грехи, как мы могли годно скласть эту наисвятейшую ахвяру. Цяпер наступае чын пакаяння. Спавядаемся. Это момент, калі мы становімся ў праўдзе перад бліжнімі і перад Богом. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала у літургіях падчас Вялікага посту, за выключэннем некаторых урачыстасцяў святаў. Сёння мы таксама чуем яго разам са званом званоў, але з асаблівай урачыстасцю і радасцю пад гукі аргану мы будзем спяваць яго толькі ў Вялікую суботу падчас пасхальнай вігіліі. Гэты прыгожы гімн распачынаецца словамі, якія спявалі анёлы ў той момант, калі сам Бог прыйшоў на зямлю ў выглядзе дзіцяці. Пасля заканчэння гімну крышка аргану будзе апушчана і падымецца толькі падчас пасхальнай вігіліі ў суботу. Далучымся разам з усімі вернікамі да гэтага цудоўнага праслаўлення Пана. Зараз мітрапаліт ад імя ўсёй супольнасці прамовіць малітву дня калекту. Найсвятейшую вечеру, падчас якой Твой одинародный Сын, перед тым, як отдать себе на смерть, покинул костелу новую вечную ахвяру и по силах своей любови. Просим Тебе, дай нам с этой великой таемницы
черпать полноту життя і любові. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Цяпер розпочинається літургія слова, Читання книги яка Єзикоду. концентрує нашу увагу У тыя на дні пасхальній сказав вечері пан і ахвярному Моїсею служенні. і Аарону у зямлі егіпетскай. Месяц гэты няхай будзе ў вас пачаткам месяцаў. Ён для вас будзе першым сярод месяцаў года. Звярніцеся да ўсёй грамады Ізраіля і скажыце: у 10-й дзень гэтага месяца няхай возьме сабе кожны ягня для сваёй сям'і, ягня для дому. Калі ж сям'я будзе малая, каб з'есці ягня, то няхай разам з бліжэйшым да яго дому суседам возьме ягня паводле колькасці людзей. На кожнага столькі, колькі можа з'есці. Разлічыце гэтае ягня. Ягня павінна быць без заганаў, самец аднагадовы. Выбраць можаце яго з ягнят або казлянят. І будзе яно ў вас да 14-го дня гэтага месяца. А пасля уся грамада Ізраіля зарэжа яго на змярканні. І возьмуць ягоную кроў і пазначаць ёй вушакі і бэльку над дзвярамі ў дамах, дзе будуць есці яго. Няхай у гэтую ноч з'ядуць мяса ягонае, спечанае на агні, будуць есці яго з праснакамі і горкімі травамі. Так будзеце есці яго. Сцёгны ваши будуць апаясаныя, сандалі на нагах вашых і кій ваш у руках вашых. Есці будзеце паспешліва, бо гэта Пасха Пана. У гэтую ноч я прайду па зямлі егіпецкай і заб'ю кожнага першынца ў зямлі егіпецкай, ад чалавека аж да жывёлы, і учыню суд над усімі багамі Егіпта. Я Пан. І будзе кроў знакам на вашых дамах, дзе вы будзеце. І калі я ўбачу кроў, абміну вас, і не будзе сярод вас згубнага мору, а калі буду караць зямлю егіпецкую. І дзень гэты будзе для вас на ўспамін, і будзеце святкаваць яго як свята Пана праз усе пакаленні вашыя. Паводле вечнага загаду будзеце святкаваць яго. Гэта Слова Божае. А зараз прагучыць псальм. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Чым адзячу я Пану за ўсе дабрадзействы яго для мяне. Келих збаўлення ўзніму і буду заклікаць імя Пана. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Каштоўная ў вачах Пана смерць яго святых. Я слуга Твой, сын слуги Твоей, Ты разорвал мои кайданы.
часы старога запавету нашчадкам Абрагама Читание першого спажывалі послания пасхальнае святого агнё на апостола ўспамін Павла аб до вызваленні з Коринфянам. егіпецкай няволі. Браты, А ў новым Я прыняў запавеце ад Пана тое, Езус што і Христус вам устанаўлівае перадаў, сакраментальную што вячэру Пан Езус у тую і нагадвае ноч, у вучням якую быў спажываць выданы, ягонае цела, узяў каб хлеб, атрымаць вечнае жыццё. падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Таксама ўзяў пасля вячэры келіх і сказаў: «Гэта ёсць келіх новага запавету ў крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць з гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль ён не прыйдзе». Гэта Слова Божае. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Даю вам новую заповедь, каб любили один одного, як я полюбил вас. Хвала Евангелие показывае нам прыклад ахвярнага служэння Езуса, які схіляецца і абмывае ногі сваім вучням. Гэтым чынам ён дае нам прыклад да наследавання. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Иоанна. Перед святом Пасхи Езус, ведаючы, што прыйшла ягоная гадзіна перайсці з гэтага свету да Айца, полюбіўшы сваіх у свеце, дарэшты полюбіў іх. І падчас вячэры, калі д'ябал ужо схіліў сэрца Юды Сымонавага Іскарыёта, каб выдаць яго, Езус, ведаючы, што Айцец усё аддаў у рукі ягоныя, і што ён выйшаў ад Бога і да Бога ідзе, устаў за стола, скінуў верхнюю вопратку і, узяўшы палатно, падперазаўся. Потым наліў вады ў місу і пачаў абмываць ногі вучням і выціраць палатном, якім быў падперазаны. Падышоў да Сымона Пятра, той сказаў яму: «Пане, ты хочаш абмыць мне ногі?» Езус адказаў яму: «Тое, што я раблю, ты цяпер не разумееш, але зразумееш пасля». Сказаў яму Пётр: не абмываеш ніколі маіх ног». Езус адказаў яму: «Калі не абмыю цябе, не будзеш мець удзел са мною». Сымон Пётр кажа яму: «Пане, не толькі ногі, але і рукі, і галаву». Сказаў яму Езус: «Абмытаму трэба толькі ногі абмыць, бо ўвесь чысты. І вы чыстыя, але не ўсе, бо ведаў, хто выдасць яго. Таму сказаў: не ўсе вы чыстыя». А калі абмыў ім ногі, апрануў вопратку сваю і зноў заняў месца за сталом і сказаў ім: «Ці разумееце, што я зрабіў вам? Вы мяне называеце настаўнікам і панам, і добра кажаце, бо я ім ёсць. Калі ж я пан і настаўнік абмыў вам ногі, то і вы павінны абмыць ногі адзін аднаму. Я даў вам прыклад, каб і вы рабілі, як я зрабіў вам». Гэта слова Пана. Цяпер адбываецца благаславенне евангеліярыям усіх вернікаў.
Цяпер, шаноўныя тэлегледачы, запрашаю вас засяродзіцца і уважліва паслухаць слова пастара, якое скіруе да нас арцыбіскуп Юзаф Станеўскі. Дорогие браты и сестры, вачыма веры, дзякуючы натхнёнаму аўтару з літургіі Божага Слова, мы глядзім праз вячэрнік на падзеі Вялікага Чацвярга, месца сустрэчы Езуса і яго вучняў. Яны сабраліся, каб у адпаведнасці з рэлігійнай традыцыяй свайго народа адзначаць зыход з егіпецкага рабства у зямлю абяцаную. Гэта было свята ўдзячнасці Богу за выратаванне свайго народа, бо гэта Ён паказаў яму шлях надзеі. Ён дапамог скінуць сябе кайданы рабства і знявагі. Бог увайшоў у гісторыю абранага народа. Аб гэтым мы пачулі са зместу першага чытання з кнігі Зыходу. Дзень гэты будзе для вас на ўспамін, і будзеце святкаваць яго, як свята Пана, праз усе пакаленні вашыя. Падчас той вячэры, тайнай, апошняй вячэры Езуса з вучнямі здарылася нешта незвычайна. Аб гэтым мы даведаліся са слоў святога апостола Паўла ў першым пасланні да карынцянаў. Езус узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое для вас. Гэта чыніце на маю памяць». Гэтак жа, калі скончылася вячэра, ён узяў келіх, кажучы: «Гэты келіх новы запавет у маёй крыві. Кожны раз, калі вы будзеце піць яго, чыніце на ўспамін пра мяне». Такім чынам, святочны дзень яўрэйскай Пасхі стаў першым днём новага запавету паміж Богам і людзьмі. Дагэтуль іх сімвалам было пасхальнае ягнё. У той вечар Езус стаў новым пасхальным ягнём. Ён ахвяраваў нам, людзям, хлеб жывы, сваё цела. «Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Хто есць гэты хлеб, будзе жыць вечна». Ён ахвяраваў сваю кроў, якую на наступны дзень праліў на крыжы дзеля нашага збаўлення. Чалавек атрымаў дар Божай любові, неспасціглай, бясконцай, нязгаснай. Чалавек атрымаў памятку будучым пакаленням аб дабравольнай ахвяры, якую Езус прынёс на крыжы дзеля збаўлення чалавецтва. Мае дарагія, разам з усім касцёлам сёння мы стаім перад вялікай таямніцай нашай веры – Эўхарыстыяй. Гэта найкаштоўнейшы скарб касцёла. Каштоўнасць яго не мае межаў. У сакраменце Эўхарыстыі пад постацямі хлеба і віна жывы і ўваскрослы Хрыстус прысутнічае праўдзіва, рэальна, са сваім целам, крывёю, душою і боскасцю. Хрыстус – вечны святар, творца вечнага збаўлення для ўсіх, хто яму паслухмяны, дае Эўхарыстыі тое самае цела, якое ён аддаў за нас на крыжы, ту самую кроў, якую праліў за многіх дзеля адпушчэння грахоў. Сёння гэтая праўда веры, праўда Вялікага Чацвярга, дня, калі Езус устанавіў найсвяцейшы сакрамент, паўстае перад намі ў сваёй прыгажосці, велічы і славе. Браты і сёстры, мы спадкаемцы запавету Езуса. Ён застаўся сярод сваіх людзей. Незвычайная воля Бога – застацца з намі, суправаджаць нас, суправаджаць чалавека на жыццёвых дарогах. Ён звяртаецца да ўсіх пакаленняў, якія даверыліся яму.
як полюбил меня Отец, так и я полюбил вас. Заставайтесь у любови моей. Мои дорогие, гэты Божий дар потребує узаємності. І он так само застається постоянним викликом для нас. І он закликає нас жити поводле Його міри, поводле Його любові, поводле Його заповідей, поводле Його стилю. Тому гэты сакрамент, Евхаристія, не може бути тільки літургічним обрядом. Ми повинні відкрити наше серце на світло, яке виходить, промінює з Його. Світло хвали з мертвих повсталого Христа. Ми повинні ділитися гэтым даром Божого світла, нести його у сім'ї, супольності праці, в учобі, бо гэта дар любові. А любов'ю треба ділитися. Любов так само треба виховувати. Любов так само треба бараніти. Менавіта з гэтай любові черпали духовные силы наши продки. Спочили кардинал Швентек, святари и монахини, наши дядули и бабули, и батьки, яны йшли шляхом Великой Пятницы своего життя до з мертвых повстання Єзуса і свого. І яны перемогли. Докази? Мы з'являємося доказом гэта дзейснай любові Бога. Мы присутныя тут і цяпер. Мы іх нашчадкі па крові і з веры. Яны жылі ў прысутнасці Бога, чэрпалі духоўныя сілы з Эўхарысты, святой імшы, першай пятніцы кожнага месяца. У першыя суботы месяца трывалі на малітве з маці Езуса Дзевай Марыяй, а ў першыя нядзелі месяца званымі нашымі продкамі адарацыйнымі трывалі на мадлітве праслаўлення перад найсвяцейшым сакраментам. Разумеючы, што Эўхарысты няма без святарства, у першы чацвер месяца маліліся за святароў і аб пакліканні да святарства. Бо Бог выслухаў, Бог узглянуў на маленне свайго народа. Таксама і мы сёння, у час, у якім Бог выбраў нас, стаім перад гэтым вялікім дарам і заданнем. Езусам прысутным, жывым, актыўным, патрабавальным, які паказвае нам шлях. Мы стаім у чысціні нашых сэрцаў, рыхтуючыся да перажывання Пасхі Езуса. Набліжаюся ў пакоры і маёй любові, пакланяюся Тваёй велічы, Божа, схаванай у гэтай згосты. Прашу Цябе сёння і прыношу Табе сёння сэрца ў ахвяру. О Езу, умацуй мяне ў веры. Просім Езуса словамі песні, якая дадавала сіла нашым продкам на іх пілігрымім шляху. Гэта чыніце на маю памяць. Словы Езуса скіраваныя да апосталаў. Словы, якія заснавалі святарства. Моцай Езуса, моцай кансакрацыі, якая з'яўляецца асаблівым дарам і прывілеем святара. Хлеб і віно, справа працы чалавечых рук становяцца целам і крывёю збаўцы. Праз служэнне святара Бог прыходзіць да нас. У гэтым найвялікшая годнасць святарства, удзел у Божым цудзе, будучы прыладай у руках Хрыста. Святарства, вялікі дар і таямніца. Пакліканне любіць Бога і любіць чалавека. Єднаць з Богом і єднаць з чалавекам. Святы Ян Павел II казаў святарам: не аддзяляйце любові да Бога ад любові да чалавека. Дзе святар, там Христус, там і Эўхарыстыя. Калі няма святара, няма і Эўхарыстыі.
Калі ёсць святар, ёсць Еўхарыстыя. Цэлебруецца святая імша. Адбываецца момант пераламання хлеба жыцця. Вялікі дар, вялікая таямніца, вялікая годнасць, вялікі заклік Бога. Таму адзін з святароў, Ян Твардоўскі, разважаў словамі верша аб сваім святарстве. Свайго святарства я баюся, сваім святарствам ганаруся, перад святарствам на калені стану. А святы пробаш з Арс Ян Вяней казаў, каб святар зразумеў сваю годнасць, якой Бог яго надзяліў, ён бы памёр. Не ад страху і боязі, але ад захаплення. Любыя браты і сёстры, толькі міласэрная любоў, якая нараджаецца і аднаўляецца падчас Еўхарыстыі, можа аднавіць свет. Любоў, якая не патрабуе апладысментаў, ціхая, але эфектыўная, матываваная голасам сэрца. Свет патрабуе і чакае ад Касцёла, ад нас, ад вернікаў, яшчэ большых дзейсных сведчанняў бескарыслівай любові і дару сэрца праз паслугу міласэрнасці ва ўчынку. Пра гэта папа Францішак казаў з першых дзён свайго пантыфікату. Перш памажы патрабуючаму, аглядзі раны, вытры твар, накармі галоднага, пасля гэтага маеш права запытаць у яго імя. Мае дарагія, няхай гэта будзе вечар малітвы, рэфлексіі, нашага позірку поўнага закаплення і ўдзячнасці на вялікія справы, якія ўчыніў нам Бог. Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта кроў мая, якая за многіх пралівацца дзеля адпушчэння грахоў будзе. І сардэчная просьба Езуса, скіраваная да сваіх апосталаў, да сваіх вучняў, да нас. Заставайцеся у маёй любові, даю вам новую запаведь, каб любілі адзін аднаго, як я полюбіў вас. Не прыгажосць вырашае, каго любіць, але любоў вырашае, хто прыгожы. Хвіліна цішыні падчас літургіі – гэта таксама вельмі важны момант, каб засяродзіцца над усімі словамі, якія да Бога, які праз крыжовую ахвяру свайго А сына цяпер жадае, далучым нашае сэрца да заклікаў, якія зараз будуць у час падчас малітвы вернікаў, у якой прадстаўляюцца нашыя просьбы, радасці, турботы і просьбы паўсюднага Касцёла. Заклік Цябе просім – гэта пакорлівы зварот да любячага Бога. А адказ «Выслухай нас, Пане» – гэта словы, поўныя надзеі на выслуханне. Молимся за святого Айца, каб яго апостольская паслуга садзейнічала перамозе добра ва ўсім свеце. Цябе просім. Молимся за ўсе народы, якія перажываюць трагедыю войнаў і ненавісці, каб яны адкрылі свае сэрцы на прабачэнне і любоў у імя Хрыста, валадара супакою. Цябе просім. Молимся за навукоўцаў, каб сваімі вынаходніцтвамі і працай яны набліжалі людзей да Бога. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, нягледзячы на цяжкасці,
умели заховать моцную веру, надею и любовь. Тебе просим. Боже, дякуючи Табе за найсвятейший дар откупления, який аднаўляецца ў кожнай святой мшы, просім адарыць нас сваёй ласкаю, каб мы годна удзельнічалі ў гэтай збаўчай таямніцы. Праз Христа, Пана нашага. Цяпер распачынаецца чацвёртая частка святой пасхальнай вігіліі, што называецца эўхарыстычнай літургіяй. Эўхарыста ў перакладзе з грэцкай мовы азначае падзяка. Хрысціяне з даўніх часоў акрэсліваюць гэтым словам святую гасціну, у якой касцёл прыносіць у ахвяру нябеснаму айцу цела і кроў Езуса Хрыста у постаці хлеба і віна. Ахвяруючы гэтыя дары, святар паўтарае словы і жэсты Хрыста падчас апошняй вячэры. Пан Езус у тую ноч, у якой быў выдадзены, узяў хлеб, падзякаваў, ламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Таксама ўзяў пасля вячэры келіх і сказаў: «Гэта ёсць келіх новага завету ў крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць». Апошняя вячэра, падчас якой мы узгадваем смерць у васкрасенне, заўсёды прысутнічае ў касцёле, калі святар дзейсную моцаю Хрыста прыносіць на свяцейшую ахвяру. У часе эўхарыстычнай малітвы мы складаем Богу падзяку за справу збаўлення і прыносім яму дары. У ламанні хлеба праяўляецца еднасць Божага люду, а ў момант святой камуніі вернікі прымаюць цела і кроў, так, як прымалі апосталы з рук самога Пана. Асноўнай думкай эўхарыстычнай малітвы з'яўляецца ўдзячнасць за збаўчыя справы Бога, здзейсненыя ў гісторыі і адначасова ўсхваленне Айца праз Хрыста у Духу Святым. Арцыбіскуп цяпер абыходзіць вакол алтара з кадзілам. Каджэнне алтара, а потым і вернікаў, з'яўляецца сімвалам маўклівай малітвы. Дым кадзіла узносіцца ў неба, як ціхая і шчырая пашана да нашага Айца. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане наш Боже, да поможи нам годно удзельнічаць у гэтых святых таямніцах. Бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзейсняецца справа нашага адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Пане
пачынаецца спеў прэфацыі. Гэта той момант, які нас прыгатоўвае да годнага перажыцця эўхарыстычнай малітвы, у якім здзяйсняецца сакрамент Эўхарыстыі, перамянення хлеба і у цела і віна ў кроў Езуса Хрыста. Сакрамент паводле святого Аўгустына – гэта бачны знак небачнай Божай ласкі. Сучасная тэалогія ўкладае, што гэты знак з'яўляецца дзейсным. Гэта значыць, здзяйсняе тое, што азначае. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і забавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сапраўдны вечны святар, установіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прынёс Табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас праліта, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю склікаючы. А зараз гучыць хрысціянскі гімн «Санктус» – «Святы». Гэты гімн падкрэслівае велічнасць каталіцкай літургіі, якая ўдзельнічае ў літургіі вечнага народа Божага. Ён з'яўляецца нібы дзвярыма, якія ўводзяць нас у святое святых. Мы верым у тое, што ў гэтым моменце адчыняюцца нябёсы, а трыумфуючы касцёл яднаецца з зямлёй у песні хвалы. Падчас эўхарыстычнай малітвы, праз якую хлеб і віно ператвараецца ў сапраўднае цела і кроў Хрыста, вернікі стануць на каленні, аддаючы такім чынам найвялікшую пашану Пану Езусу, які ў гэты момант ужо прысутнічае сярод нас праз Эўхарыстыю. Гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем я Табе найперш жа Твой святы каталіцкі касцёл. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце. Разам са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым, мной, негодным Тваім слугой, і ўсім, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостольскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх і пра ўсіх тут прысутных, і веруй адданасць, якіх Ты ведаеш.
За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне ўзносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім Касцёлам, у найсвяцейшы дзень, калі Пан наш Езус Христус быў аддадзены за нас, найперш з пашанай успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святога Юзафа, абранніка найсвяцейшай Панны, святых апостолаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Сымона і Тадеуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнелія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўла, Косму і Дам'яна і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Складаем яе Табе на ўспамін таго дня, калі наш Пан Езус Христус наказаў вучням сваім здзяйсняць таямніцы свайго цела і крыві. Захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцою свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілою Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Христа. Напярэдадні мукі дзеля збаўлення нашага і ўсіх людзей, гэта значыць сёння, Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняўшы вочы да неба, да Цябе, Бога свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Арцыбіскуп паказвае кансакраваную постую, якая з'яўляецца правдзівым целам Езуса Христа, кладзе яе на патэну і кленчыша даруе. Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Цяпер паказвае келіх з крывёю Пана. Ставіць яго на карпарал і ўкленчыўшы даруе. Гэта вялікая таямніца веры. Пане, мы, слугі Твае, і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлённую муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ў небаўшэсце Езуса Христа,
Сына Твоего, Пана нашего, складаем найвышэйшай величы Твоей, с Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узглянь на е милостиво и спогадно, и ласкаво прими е, як прийняв дари праведного слуги Твоего Абеля, ахвяру патриарха нашего Авраама, и святую де беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивысшейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, Всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести гэтую ахвяру на Твой небесный алтарь, пред обличчя Твоей боской величи, каб заўсёды усе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара и прымаем найсвяцейшае тело и кроў Сына Твоего, атрымалі шчодрае небеснае благословленне и ласку. Падчас Памятай, першай Пане, эўхарыстычнай таксама пра малітвы слухаў Тваіх, прадстаўляюцца якія просьбы прыйшлі перад не намі толькі са знакамі нашыя, але святых таксама сумаху. і касцёла, які церпіць. Просім Цябе, Пане, Бо дай праз мілі ўсім, малітву хто за нашых спачувае ў памерлых Хрысце, мы таксама прабываць у яднаемся з месцы небам, суцяшэння, і тым святла і самым спакою. нашая малітва ўзмоцніваецца. Так само і нам, грешним слугам Твоим, якія спадзяюцца на великую милосердность Твою, будь ласкавы дать удел едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Яном, Стефаном, Матеем, Барнабом, Игнацием, Александром, Целином, Петром, Фелицитой, Перпетуей, Агатой, Люцией, Агнешкой, Цицилией, Анастасией и всеми святыми Твоими. Увяди, просим и нас у их супольность, не деля наших заслугов, але дякуючи Твоему пробачению, праз Христа, Пана нашего. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разусе веки вечные. Закликом арцыбіскупа да молитвы «Ойче наш» распачынаецца абрад камуніі. Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Молитва «Ойче наш» – гэта молитва, якой сваіх вучняў навучыў сам Езус Христос. Пасля яе ўсе ўдзельнікі святой імшы абменьваюцца знакам супакою, вітаючы адзін аднаго як братоў і сясцёр у Хрысце.
просим Тебя, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб ми завсёды были вольны от греху и захованные от усяляка неспокою, чекали збавлення і прийстя нашого Пана Єзуса Христа. Пане Єзу Христе, Ти сказав своїм апостолам: «Супокой даю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на наші грехи, але на віру Костьола свого, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею, а дарить його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Знаком супокою, яким абменьваемся, мы выконваем вельмі важную і галоўную запаведь Езуса Христа – любіць Бога усім сваім сэрцам і шанаваць і любіць бліжняе як самого сябе. Песня «Баранку Божы» паходзіць з канца 7 стагоддзя. Яго ўвёў у літургію папа Сергій, каб запомніць момант цішыні, што ўзнікае падчас працяглага ламання кансакраванага хлеба. Хоць звычайна «Баранак Божы» паўтараецца тройчы, яго першую частку заканчваецца словамі «Змілуйся над намі», а другая частка заканчваецца словамі «Адары нас супакоем». Спяваецца толькі раз і з'яўляецца заканчэннем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Аминь. Вось баранак Божы, гэтыя словы гаворыць святар падчас святой імшы, уздымаючы жывога Езуса ў найсвяцейшым сакраменце. У адзін з найважнейшых момантаў Эўхарыстыі гучаць словы таго, хто мусіў падрыхтаваць дарогу збаўцы. Ян Хрысціцель сведчыць пра Езуса, вызнаючы, што гэта ён, Месія, Сын Божы, і не трэба чакаць іншага. Вернікі адказваюць: «Пане, не варты». У пакоры мы прызнаём годнасць Бога, але не для таго, каб захапляцца сваёй мізэрнасцю, але каб так, як вучні Яна, якія пачулі яго сведчання, вырушыць услед за Езусам. Зараз святары рыхтуюцца да прыняцця і ўдзялення святой камуніі вернікам. У перакладзе з лацінскай мовы слова «комуніо» азначае еднасць. Святая камунія ўмацоўвае нашу еднасць з Христом, Яго касцёлам, ахоўвае і аднаўляе жыццё ў Божай ласцы, атрыманае падчас хросту канфірмацыі, і дазваляе ўзрастаць у любові да Бога і да бліжняга. Святая камунія – гэта прыняцце Хрыста пад постаццю хлеба і віна. У каталіцкім касцёле вернікі звычайна прымаюць камунію толькі ў постаці хлеба, таму што ў кожнай хосты, якая пасля перастачэння стала сапраўдным целам Хрыста, прысутнічае ўвесь Хрыстус. Святар, які ўдзяляе камунію, гаворыць пры гэтым словы «цела Хрыста», а вернік, які яе прымае, адказвае на гэта «Амен», чым выражае сваю веру ў рэальную прысутнасць Хрыста ў Эўхарыстыі.
прадпісанняў старога запавету Пасха святкавалася з праснакамі, прэсным хлебам, таму што, як апавядаецца ў кнізе Зыходу, з-за паспешлівага выхаду з Егіпту цеста ў ізраільцянаў не паспела заквасіцца. Святы Павел у першым пасланні да Карынцянаў піша: «Пасха нашая, Христус, ахвяравана за нас. Таму будзем святкаваць не ў старой заквасцы зла і подступу, але ў прэсным хлебе чысціні і праўды». Таму паводле старажытнай традыцыі заходняга касцёла на Еўхарыстыі выкарыстоўваецца прэсны хлеб. Адзін са старажытных хрысціянскіх мучанікаў, святы Ігнацый з Антыохіі, кажа, што ў Еўхарыстыі мы ламаем адзін хлеб, які з'яўляецца ежай несмяротнасці, лекам, каб мы не памерлі, але жылі ў Езусе Хрысце назаўсёды. Узмацняючы нас у любові, камунія здымае лёгкія грахі і захоўваць смяротных грахоў будучыні. Касцёл рэкамендуе вернікам, якія ўдзельнічаюць святой імшы, прымаць цела Хрыста з належнай падрыхтоўкай, прадпісваючы рабіць гэта не менш за адзін раз на год у пасхальны перыяд. Святую камунію неабходна быць у поўнай еднасці з каталіцкім касцёлам і не мець на сумленні цяжкага граху. Той, хто усведамляе, што ўчыніў цяжкі грэх, павінен спачатку прыступіць да сакраменту споведзі. Споведь, якая называецца яшчэ сакраментам пакаяння і паяднання, з'яўляецца лекам для душы і адзіным звычайным сродкам адпушчэння грахоў. Цяпер удзельнічаем у святым Трыдуум. Гэта самыя важныя святыя дні падчас Вялікага посту, які ўжо заканчваецца. І апошні тыдзень называецца вялікім.
таму што апошні тыдзень перад Вялікаднем асабліва прысвечаны разважанню над збаўчай мукай Пана. Ён пачынаецца ў пальмовую нядзелю, а завяршаецца ў нядзелю з мёртвых паўстання Пана. Асноўная літургічная цэлебрацыя Вялікага тыдня наступная. У Вялікі чацвер, у якім мы удзельнічаем сёння, імша вячэры Пана, у Вялікую пятніцу літургія на ўшанаванне мукі Пана, падчас якой адбываецца адарацыя Святого Крыжа. І нарэшце пасхальная вігілія ў святую ноч. Таму заўтра, у Вялікую пятніцу, мы з болем і скрухай у сэрцы будзем успамінаць страшныя мукі Хрыста і яго крыжовую смерць. А на працягу Вялікай суботы у маўчанні будзем пакланяцца нашаму Пану і Адкупіцелю, цела якога 3 дні спачывала ў грабніцы. Можем заўважыць, што ўжо на свяцейшы сакрамент не кладзецца ў табернакулюм, у якім заўсёды быў змешчаны. Табернакулюм – гэта невялікае збудаванне, у якім захоўваецца на свяцейшы сакрамент. Звычайна змяшчаецца ў прэзбітэрыі у найбольшай значнай і заўважальнай частцы касцёла. Згодна з традыцыяй, павінна заўсёды гарэць лампада, якой спальваецца алей ці воск, і такім чынам паказваецца і ушаноўваецца прысутнасць Хрыста. Цяпер на свяцейшы сакрамент ставіцца на алтары, і каб падрыхтаваць яго для перанясення ў цямніцу. Вельмі важным момантам у ушанаванні найсвяцейшага сакраменту, а тым больш, які мы прынялі ў свае сэрцы, гэта хвіліна удзячнасці, хвіліна цішыні, хвіліна разважання над усім тым, што для нас зрабіў Езус Христус, якога цела мы маем пашану прымаць. Молимся. Усемогутный Боже, у чинниках мы у часовым житті умацаванные вечерою Твоего Сына, заслужили стать удельниками Его небесной гостины, яки живе и владарить на веки вечные. Цяпер адбудзецца перанясенне найсвяцейшага сакраменту да сімвалічнай цямніцы на ўспамін заключэння Езуса ў вязніцу пасля яго малітвы ў аліўным садзе. Таксама і мы, узгадваючы падзеі той ночы, будзем лучыцца з ім у ягоных цярпеннях. Трыванне ў ціхай малітоўнай адарацыі дапаможа нам глыбей спасцігнуць і перажыць таямніцу самаахвяравання Божага Сына.
Зараз распачынаецца абрад перанясення на свяцейшае сакраменту і падрыхтоўка да працэсій. На свяцейшы сакрамент укладаецца ў манстранцыю, якую ставяць на алтар на некаторы час, каб засяродзіцца на кароткай адарацыі, пасля чаго мітрапаліт бярэ манстранцыю рукамі, пакрывае велюмам, які падкрэслівае належную пашану да Хрыста ў постаці хлеба. А манстранцыя – гэта паняцце паходзіць ад лацінскай назвы «монстру», «ары» – «паказваць». Літургічны прадмет, звычайна з высакароднага металу, прыгожа аздоблену, у сярэдзіне якога за шклом падчас набажэнстваў і працэсій змяшчаецца хостыя, цела Езуса, каб яе маглі бачыць і ўшаноўваць вернікі. З'яўленне манстранцыі звязана з распаўсюджаннем eucharыстычнага культу і адносіцца да 13 стагоддзя. Звычайным месцам захавання на свяцейшага сакраменту з'яўляецца, як мы ўзгадалі, табернакулюм. Распачынаецца працэсія, якая звычайна праходзіць праз увесь касцёл. А спеў «Слаўце вусны» таямніцу не суправаджаецца гукамі аргана. Званы замаўчалі сягонняшняя вечара Вялікага Чацвярга, каб мы ўсёй душой перажывалі апошнюю вячэру Езуса з ягонымі вучнямі, а таксама здраду Хрыста ягоным вучням Юдам, яго арышт і асуджэнне. Замест звыклых званочкаў міністранты выкарыстоўваюць драўляныя ласкоткі, характэрны стук якіх падкрэслівае настрой жалобы і смутку, які спадарожнічае ад значэння мукі і смерці Пана Езуса. Усе вернікі застаюцца на каленях у знак найвялікшай пашаны перад Богам. Прымаючы за нас, грэшных, несправядлівае абвінавачванне, балесную муку і ганебную смерць на крыжы, Езус Христус, бязгрэшнае Божае ягнятка, безаганны баранак новага запавету, выбавіў нас ад кары вечнай смерці. У Хрысце святло прыйшло ў свет, агорнуты цемраю зла і грахоў, каб пакласці канец безнадзейнаму панаванню цемры. Але людзі праз свае грахі згасілі гэтае святло, і цемра паўстане па ўсёй зямлі аж да светлага Хрыстовага ўваскрасення. Пасля таго, як на свяцейшы сакрамент перанесены да сімвалічнай цямніцы, святары таксама стануць на калені для малітвы. Давайце мы, узгадваючы падзеі той ночы, будзем лучыцца з Езусам у ягоных цярпеннях. Трыванне ў ціхай малітоўнай адарацыі
дапаможа нам глыбей спасцігнуць таямніцу самаахвяравання Божага Сына. Малітва – асаблівая дзейнасць, якая адрозніваецца ад любой іншай чалавечай дзейнасці і з'яўляецца найбольш дасканалым выразам сувязі чалавека з Богам. Адзінай мэтай малітвы з'яўляецца ўстанаўленне і ўмацаванне кантакту з Богам, а таксама і выяўленне адносінаў чалавека да Бога. Праз малітву чалавек з даверам ставіцца ў прысутнасці Бога і раскрывае перад ім пачуцці, думкі і жаданні, выказваючы яму сваю любоў, праслаўляе, ускладае падзяку, узносіць просьбы, просіць у яго прабачэння за грахі. Зараз арцыбіскуп Юзаф здымае з алтара абрус на знак таго, што забралі пана. Табернакулем застанецца пустым і адчыненым ажно да вечара Вялікай суботы. Святары вяртаюцца ў захрыстую. Цела Езуса Хрыста у сімвалічнай цямніцы. Вернікі там могуць адараваць Езуса ў сваіх прыватных малітвах, у сваіх прыватных просьбах. Кожны можа падысці і агучыць у цішыні свайго сэрца ўсе просьбы і інтэнцыі, якія ляжаць на сэрцы, на душы і таксама у сям'і. Шаноўныя тэлегледачы, гэтая трансляцыя святой імшы Вечэры Пана вялася з архікатэдральнага касцёла імя Найсвяцейшай Панны Марыі ў Мінску. Мы шчыра дзякуем тэлеканалу «Беларусь-3» за арганізацыю і перад тым, як развітацца, хацеў бы нагадаць вам, што трансляцыя пасхальнай вігіліі ў Вялікую суботу распачнецца ў 21:45 на тэлеканале «Беларусь-1». Я каментатар ксёндз Юрый Ясевіч і перакладчык жэставай мовы Юрый Стэльмах развітаемся з вамі і дзякуем за ўдзел у сённяшнім набажэнстве. Заставайцеся з Панам Богам, пахвалёны Езус Христос.